Пахвалены Езус Христос. Сёння апошняя нядзеля перад Вялікім постам. Мы зноў чытаем Евангелие паводле святого Марка. Гэта ўсё яшчэ першы раздзел, а это азначае пачатак дзейнасці Езуса Хрыста. Зноў аздараўленне. Сёння, аднак, не некалькі, а адзін чалавек, пракажоны. Браты і сёстры, што такое праказа, ведаем мы ўсе, а Святое Пісанне, асабліва Ветхі Запавет, нам адкрывае вось гэты непросты ўнутраны свет чалавека, які захварэў праказай. Па-першае, калі чалавек хварэе праказай, то лічылася ў часы Хрыста, што ён чымсьці завініў, і праказа гэта біч Бога, які падае на гэтага чалавека. Ніхто не ўспрымаў пракажоных як людзей, якія не вінаватыя ў той сваёй хваробе, як шматлікія цяжкія хваробы, якія ёсць сёння ў наш час. Гэта біч Бога. Знаходзім найбольш апісання гэтай хваробы і ўсіх потым наступстваў жыцця такога чалавека ў сацыяльным свеце у кнігі Левітаў. Але таксама вельмі ёсць вельмі цікавы фрагмент у другой кнігі Валадарскай, дзе да прарока Елізея прыходзіць пракажоны, каб аздаравіцца, і прарок параўноўвае яго да памерлага. Гэта азначае, ён кажа такія словы, што ці ж я Бог, каб уваскаршаць памерлых. Гэта азначае, што вось аздаравіць чалавека ад гэтай хваробы праказы тое самае, што воскресіць з памерлых. Потым чытаем сёння таксама ў першым чытанні такія словы, загад, што чалавек, які захварэў на такую хваробу, павінен быць, канешне, аддзелены ад усёй супольнасці. Калі хтосьці нават набліжаўся б да яго, не ведаючы, што ён хворы на праказу, то той сам павінен крычаць: «Я нячысты, я нячысты», як бы інакш кажучы, адыдзі ад мяне, не падыход да мяне, бо я нячысты. Ты можаш таксама такім стацца, калі вось падыдзеш да мяне. Гэта і два элементы. Праказа як смерць. Смерць з маёй уласнай віны, бо Бог мяне вось такім чынам пакараў за нешта такой хваробай. І другое, я нячысты. Адыдзі ад мяне, брані Бог, не дакранайся да мяне. І сёння сустрэча Хрыста, а не забываем, што Христос — гэта твар Айца. Сустрэча Хрыста з такім чалавекам, яна як бы ламае вось гэтыя стэеатыпы, гэтай устаноўленай традыцыі, святой традыцыі законы. Христос дакранаецца да гэтага чалавека. Тут ужо ўсё па-іншаму. Той чалавек, які падыходзіць да Хрыста, пракажоны, павінен быць аддзелены ад супольнасці. Але Христос паказвае нам Бога, які хоча дакрануцца да такога чалавека. Аздараўляе яго не на дыстанцыі, але зблізіўся і дакрануўся да яго. Потым, калі лічылася, што праказа — гэта віна чалавека, это біч Бога, то мы чытаем сёння ў Евангеліі, а Христос, убачыўшы яго, узварушыўся. Зноў штосьці іншае. Это не Бог, які бичуе чалавека гэтай страшнай хваробы, калі гніе цела і адпадае ад косці, але Бог, убачыўшы этого чалавека, ён глыбока ўзварушыўся, дакрануўся да яго, нягледзячы на тое, што гэта забаронена, і аздаравіў. Можна сказаць, вярнуў да жыцця памершага. Давайце не забываць, што ў гэтай сцэне сустрэчы гэтага пракажонага і Хрыста мы бачым сцэну сустрэчы Бога з чалавекам, увогуле з чалавецтвам. Гэта азначае, што ў Езусе Хрысце Бог сустракаецца з хворым чалавекам. У сустрэчы гэтага пракажонага Езуса Хрыста мы бачым сустрэчу Бога са мной. У сустрэчы Езуса Хрыста этого чалавека сёння бачым сустрэчу Бога з нашым чалавецтвам, з нашым грамадствам, такім хворым. І няхай сабе гэта хвароба вельмі сарамлівая. Няхай сабе гэта хвароба, якая аддзяляе мяне ад усіх маіх людзей. Няхай это тая хвароба, якая можа нават заразіць іншага чалавека, які да мяне падыходзіць, то сёння Бог паказвае зусім іншы падыход любові да кожнага з нас. Тады, калі праз тваю хваробу ці праз маю, маральную, духоўную, фізічную, іншыя хочуць трымацца далей ад нас, Бог падыходзіць.
Тады, калі людзі лічаць, што цябе праз тваю нейкую хваробу, якую заўважылі ў табе духоўную, фізічную альбо маральную, нават агідна датыкацца да цябе, дакранацца, Бог дакранаецца. Тады, калі іншыя тваю хваробу духоўную, маральную ці фізічную лічаць амаль смерць, немагчыма нічого зрабіць, Бог вымаўляе словы «Хачу, будьце здароўлены, і ты можаш быць здаровы». Гэта сустрэча Хрыста і пракажонага, Бога і чалавецтва, Бога і чалавека, Бога і мяне, як жа нам неабходна, каб распачаць вось зноў жа гэты вялікі пост, набліжаючыся да Хрыста, які не баіцца дакрануцца да таго, што лічуць агідным іншыя людзі, які не глядзіць на размовы іншых, не набліжайцеся да яго, пакіньце яго і так далей, набліжаецца да кожнага з нас, які не баіцца дакрануцца. І нават калі ўсе лічаць, што гэта ўжо справа зусім не мае ніякага працяга, гэта ўжо смерць, маральная ці фізічная, то Христос можа ўсё змяніць у адну хвіліну. Так, як мы бачым у гэтай сустрэчы. Браты і сёстры, наблізімся да яго з вялікай пакорай, але таксама з вялікай адкрытасцю, з вялікай надзеяй у час гэтага вялікага посту. Ён воскрашае. Пахвалены Ісус Христос.